Дарагія сябры, мы знаходзімся з вами ў археалагічнай навукова-музейнай экспазіцыі Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Чаму сёння, 18 красавіка, сусветны дзень захавання спадчыны, ці дзень помнікаў і гістарычных мясцін. І Інстытут гісторыі, вучоныя Інстытута гісторыі, археолагі, антраполагі, вучоныя гістарычных розных напрамкаў займаюцца захаваннем, практычным выкарыстаннем і папулярызацыяй гістарычнай спадчыны. Конечно, калі мы кажам пра наш музей Інстытута гісторыі, то мы паказваем менавіта вынікі археалагічных даследаванняў і тую работу, якая захавала унікальныя археалагічныя артефакты для наших нашчадкаў, для тых людзей, гасцей, турыстаў, якія прыязджаюць у нашу сталіцу, у Мінску, Беларусь і знаёмяцца з шматтысячагадовай гісторыяй Беларусі. А ў нашым музеі ёсць усё. І старажытныя парэшткі ляснога слана, і мамантаў, і крамянёвыя артефакты узростам каля 100 000 гадоў, археалагічныя матэрыялы з юравічскай верхнепалеалітычнай стаянкі, з помнікаў фінальнага палеаліту, мезаліту, ну і, конечно, знастайныя прадметы, выяўленыя падчас археалагічных даследаванняў на гісторыка-культурных аб'ектах, якія сёння з'яўляюцца брэндам нашай краіны. Мір, Несвіж, Гальшаны, Косава, Лідскі замак, Косаўскі палац, Жылічскі палац і многія іншыя аб'екты. Па гэтых назвах, якія я назваў, людзі даведваюцца пра Беларусь, пра самую прыгожую, самую унікальную краіну. Запрашаю да нас у Інстытут гісторыі, каб самім пабачыць тое, з чым мы сутыкаемся ўсё сваё навуковае жыццё.